фільм, які ми пропануємо вам паглядзець, зусім не пра адзіноту, пакінутасць і забыццё. Гэта фільм пра выбар, свабоду і радасць чалавека. Імя гэтага чалавека Асіповіч Арсень Васільевіч. Менавіта яму ў гэтым годзе спомніўся 91 год. Я не крыўжуся на жыццё, кажа дзед Арсень. Чаму? Зразумейце і адчуйце гэта самі, паглядзеўшы наш фільм. Прыемнага прагляду!